Нас можна падзяліць на некалькі групаў. Першая група гэта палітзняволеныя, гэта тыя людзі, якія прайшлі альбо праходзяць праз турэмны досвед. І больш вялікая група гэта родныя палітзняволеных, якія таксама сутыкаюцца з турэмнай тэмай. І стрэс, які праходзяць яны, ён з'яўляецца іншым, ён з'яўляецца больш такім зацяжным, і ён вядзе да траўмы, вядзе да неўрозаў, таму што калі мы гаворым пра стан палітзняволеных і пра стан родных палітзняволеных, трэба разумець, што мы не мусім абмяжоўвацца толькі тэрмінамі стрэс альбо траўма. Там дыяпазон не нормы больш шырокі. Добрый дзень, паважаныя гледачы і глядачкі. Гэта праграма «Трэба пагаварыць», і сёння мы абмяркуем, як даць рады з траўмай палітзняволеных. Я Марыя Грыц, і сёння са мной гэту тэму будзе абмяркоўваць Вольга Велічка, адна з заснавальніц арганізацыі «Лекары за праўду і справядлівасць», даследчыца пенітэнцыярнай медыцыны і псіхалогіі. Добрый дзень, Вольга. Вітаю. Палітычныя зняволеныя і, так бы мовіць, непалітычныя зняволеныя. Якая розніца ў гэтай сітуацыі ў людзей? То бок нібыта яны сядзяць у адной турме, так? Але умовы натуральна розныя. Працуючы каля 3 гадоў у гэтай тэме, у мяне невялікі досвед працы у этой тэме, але ж для мяне ёсць такім відавочным адрозненнем вот эта вот розніца паміж палітзняволенымі і паміж людзьмі, якія сапраўды зрабілі злачынства, яна палягае на тым, што палітзняволеныя яны разумеюць, што яны нічога не зрабілі. І тое, што яны там сядзяць там за сваю пазіцыю. Палітычную пазіцыю альбо грамадзянскую пазіцыю. І гэта вельмі важна, калі мы гаворым пра рэабілітацыю зняволеных, якія выходзяць з калоній. Гэта вельмі важная такая істотная акалічнасць, таму што калі чалавек разумее, што я нічога не зрабіў, і мяне пакаралі ні за што, я выходжу, і я не вінаваты перад сабой, я не вінаваты перад сваімі роднымі, і я не вінаваты перад грамадствам. Мне падаецца, што я не вінаваты, гэта вельмі ідэальная сітуацыя. Это матыў. Розніца паміж палітзняволенымі, паміж людзьмі, якія сядзелі за погляды, і розніца, напрыклад, паміж злачынцам, які забіў некага, ён вельмі істотны. І ён гэта адзіны. Першае, пра што трэба гаварыць, гэта пра матыў. То бок адзін сядзіць за тое, што ён падумаў не так, а другі сядзіць за тое, што ён злачынства зрабіў. І калі яны выходзяць, грамадства адпаведна глядзіць на гэтых людзей па-рознаму. І калі палітзняволеныя выходзяць, для нас яны героі. Мы ўсе разумеем, што яны нічога не зрабілі, што яны там адсядзелі без віны. Мне падаецца, перажыць віну, у якой ты можаш быць невінаваты, это таксама вялікі выпадак, вялікі выклік. А цяпер да нашай размовы далучыцца чалавек, якая сама шмат пра што прайшла, была палітзняволеная, Вольга Схрашчук. Добрый дзень, Вольга. Добрый дзень. Вольга, раскажыце, калі ласка, вы былі ў Жодзіна, у натуральным пекле на зямлі. Што это быў за перыяд і ці атрымалася вам прайсці праз яго і не атрымаць траўму? Да, нас задержали меня по делу Зельцера, и вначале это был воспитательный карантин, нам устроили такие карцерные условия 50 дней, мешали, не давали спать, не давали воды, не давали простых средств гигиены, так было где-то 50 дней, потом перевели в общие камеры, где мы пробыли год в тюрьме под следствием. Конечно, это отразилось, конечно, есть травмы. Вот, собственно говоря, гость программы Ольга Величко — это та женщина, с которой я проходила терапию. Скажите, калі ласка, вот Жодзіна, што засталося, вот такая як стрэмка в галаве, ці штосьці засталося, таму што гісторыі пра жодзінскую турму вельмі шмат, і яны натуральна жахлівыя. Что осталось? Остались сны, остались воспоминания, до сих пор снятся кошмары про то, что тебя закрыли, тебя не выпускают очень долго, ты не можешь выйти, ты не можешь перемещаться самостоятельно, ты не видишь своих родных. Это все продолжается до сих пор. Ёсць такое меркаванне,
што вось калі ты знаходзішся ў зняволенні, акрамя ціску, акрамя катаванняў, ёсць яшчэ такая штука, што так як ад чалавека нічога не залежыць, увесь дзень распланаваны не табой, а за цябе, то это прывучае да такой несамастойнасці. Ці было гэта такое ў вас, і як адбываўся гэты працэс рэсацыялізацыі? У меня как-то такие навыки не потерялись, хотя есть политзаключенные, да, у которых теряются эти навыки в тюрьме, они не могут за собой выключать свет, например, да, то есть они не знают. Вот, они очень часто где-то в общественных местах не знают, например, как пойти заплатить за продукты, да, там, или еще что-то. То есть были моменты, взял и пошел, например, забыл там рассчитаться на кассе, тоже есть такое. Момент такой, что люди действительно могут теряться в обычном мире. Есть еще такое желание остаться наедине с собой. То есть, поскольку тебя окружают постоянно люди в тюрьме, очень много, то ты отвыкаешь, как бы у тебя нет личного пространства, и тоже хочется, вот даже когда приходишь, и родные хотят твоего внимания, а ты хочешь вот закрыться и быть вот какое-то время находиться в одиночестве, чтобы тебя никто не трогал. Тоже есть такой момент. Адна з такіх распаўсюджаных гісторый, што зняволеныя у пэўнай інфармацыйнай блакадзе знаходзяцца, так? То бок ты не ведаеш, які твой лёс, што будзе далей. І гэта з аднаго боку як бы разбівае, а з другога боку нібыта дае надзею, што вось-вось это скончыцца. Ёсць такое меркаванне, што надзея забівае. Скажыце, ёсць штосьці праўдзівае ў гэтай сітуацыі? Ну, в моем случае, как бы я знала, что меня ждет. Мы знали, что у нас будет тюрьма. Вопрос только был, поедем мы на колонию или у нас закончится раньше срок. Вот в этом было. То есть, что сроки получат все до 5 лет, так это точно. Вот. Но самое тяжелое, да, что в тюрьме ты не знаешь, что тебя ждет. И самое страшное то, что ты не знаешь, когда ты увидишь своих родных, своего ребенка сможешь обнять и так далее. Вот это очень, да, тяжело. Калі ты вярнулася ўжо да такога вольнага жыцця, ну такое умоўна вольнае, таму што яно ўсё адно ўжо не будзе такім, як было, як у цябе адбывалася камунікацыя з дзіцём, калі ты можаш пра это распавесці? С ребенком я, ну, не расставалась. Он висел на мне на шее, все время обнимал, все время, ну, как бы мы были вместе. Вот. Мы сразу уехали из Беларуси. И до сих пор укладываю его спать. Он не отпускает на ночь. Все время проверяет, двери закрыты или нет. И чтобы мама обязательно ночью его укладывала спать и обязательно, чтобы отвозила, приводила из школы. А колькі гадоў твайму дзіцяці? 8 лет. 9 уже почти. То бок акрамя ўласнай траўмы ты яшчэ мусіла працаваць і з дзіцячай траўмай, так? Травмирован был муж, и, конечно, и ребенок, и я, вся семья. Як ты дала рады? Ці як ты дагэтуль даеш рады? Ну, стараюсь почаще бывать с семьей, обниматься, куда-то вместе ходить, вместе где-то бывать. Это очень помогает. Папрашу цябе ўзгадаць момант, калі вось ты выходзіш на волю, і у цябе ёсць свае траўмы, у тваёй сям'і свае траўмы. Як была эта гісторыя? Вось вы сустрэліся, па-рознаму траўмаваныя людзі. Што это адбылося? Ой, это было очень много слез. Это было очень много слез, очень много обниманий. Вырваться из тюрьмы в Беларуси, особенно по политическим мотивам, это действительно чудо. Чудо чудесное. Вот, поэтому очень много слез, обниманий было. А як ты зразумела, што вось ты сама не дасі рады, то бок былі нейкія званочкі, ці ты разумела, што з такой траўмай трэба працаваць з адмыслоўцамі? Ну да, это кошмары, которые снятся, конечно, и какая-то депрессия накатывает. У меня же еще сразу эмиграция началась, то есть после тюрьмы травма еще эмиграция, и все это навалилось, и, конечно, настроения не было, часто, может быть, и слезы были, ну, в общем, какие-то такие звонки были. Бессонница, безусловно, а если ты засыпал на короткое время, то это кошмары. И я поняла, что надо что-то с этим делать. Чувством вины избавляться, то, что семья Чувствам тебя не віны? любит. Даруй, калі ласка,
Ну, Адкуль ты, ну ты же не сама пайшла туды, не села. Як не, гэта ну да, адбылося? ну, может быть, стоило быть более осторожно где-то в каких-то моментах, но ну, эмоции вот так вот Мгм. среагировали, ты не мог по-другому поступить. И все равно это чувство вины есть немного перед, что вот ребенок, ну, понятно, ты не виноват, но что вот ребенок так вот тоже пострадал. И вот с этим я работала. Ольга, дзякуй шчыра, што ты падзялілася сваёй гісторыяй. І дзякуй, Дякую вам, што что ты ідзеш поделилась. гэтай дарогай. Абдымаю цябе, да пабачэння. Ольга была ў зняволенні 16 месяцаў. Гэта вельмі паказальна, як па мне, што чалавек лічыць не толькі там год іх штосьці, а месяцы нават дні. Як на тваю думку, працягласць зняволення, ці яна адбіваецца на чалавеку, альбо ўсё ж такі пэўныя ўчынкі, там пэўныя катаванні? Ці час таксама грае значэнне? Ёсць даследаванні, якія кажуць вельмі, ну, на мой погляд, жудасныя рэчы. Праз 3 гады зняволення пачынаюць адбывацца сістэмныя змены з асобай чалавека. Няволя, яна натуральна змяняе асобу чалавека. І тое, што мы бачым, якія выходзяць палізняволеныя, усе мы там кажам. Ну, там чалавек выходзіць, зразумела, што першае, там, на што мы глядзім, это там твар, як ён там падстрыжаны, які ён худы альбо не худы. Гэта адзінае, але ж другое, чалавек вяртаецца іншым адтуль. І іншае, як успрымаецца сам час людзьмі, якія вымушаныя знаходзіцца ў няволі. І я, доўга працуючы з палітвязнямі, я для сябе вызначыла, так неяк трэба было мне сістэматызаваць, як яны пачуваюцца ў гэтым часе. І вось мне, я вельмі шмат у каго перазапытала, ці правільна я зразумела. І я вывела такую формулу: тыдні цягнуцца марудна, а месяцы бягуць хутка. Вось гэта адчуванне часу людзьмі, якія знаходзяцца фізічна у памяшканні, якое, ну, абмежаванае. Вось. І адчуванне часу, яно вельмі істотна ўплывае на тое, калі людзі выходзяць. То бок, што такое турма? Там, у 6 гадзін ранку пад'ём, в 6:20 там сняданак. І там ёсць распланаванае за цябе, да, графік. Ольга, ці ёсць, на тваю думку, на тваё бачанне, розніца паміж рэсацыялізацыяй мужчын і жанчын? Яна ёсць, і у пацверджанне таго я магу гаварыць пра тое, што каля месяца таму назад мы правялі анкетаванне былых зняволеных і іх родных. Это такая была першая спроба паглядзець, што адбываецца з людзьмі, якія выходзяць з-па-за сценкаў турэмных, і якім чынам яны змяняюць сваё жыццё, якім чынам яны прыстасоўваюцца да тых новых умоваў, якія яны бачаць у волі, вось пасля таго, як яны пабылі ў турэмнай гісторыі. Так, Ольга, ты маеш рацыю, гэта вельмі такая тонкая матэрыя, толькі гісторыя, і я вельмі сцешаная тым, што у беларускай супольнасці ёсць некалькі праектаў, якія падтрымліваюць менавіта рэсацыялізацыю жанчын. Адзін з гэтых праектаў гэта праект вольная і каардынатарка Вераніка Станкевіч. Вераніка, добры дзень. Добрый день. Вераніка, раскажы, калі ласка, чаму вы вырашылі зрабіць акцэнт на рэсацыялізацыі жанчын, хаця па колькасці зняволеных жанчын менш, чым мужчын? На самом деле мы занимаемся рестализацией всех освобожденных политзаключенных, то есть к нам могут приходить и мужчины, и женщины. Но да, сейчас мы проводим проект вот в рамках нашей инициативы, который как раз акцентирует внимание на женщинах, освобожденных политзаключенных. Для нас было важно просто, наверное, в первую очередь работать с гендерной тематикой в этом плане, потому что женщины получают ровно столько же репрессий, сколько и мужчины на самом деле. А иногда женщины больше страдают, когда, допустим, кормильца забирают из семьи, да, мужчина садится, женщина остается одна. Таким семьям мы тоже помогаем. Там, где нужно помощь оказать конкретно там женщине с ребенком, которая осталась без мужа, к примеру. Но сейчас, да, мы проводим проект, который связан с тем, что женщины, освобожденные политзаключенные, проводят различные встречи просто с активистами, с людьми, которые хотят присоединиться к этим встречам. Это такой нетворкинг. Мы просто хотим показать, что наверное, раньше говорили, что протест — это женское лицо, да, когда мы ходили на марши, когда было вот более активно такое женское
протест. Вот есть ощущение, что это сошло немножко на нет, то есть потому что, вот верно было сказано ранее, что мужчин больше политзаключенных, это факт, это статистика, тут ни с чем не поспоришь, и из-за этого немножко как бы женская гендерная повестка, она прикрывается. А по факту женщины тоже сидят, и очень много историй, когда сидят и мамы, и многодетные матери сидят, и они получают не 1-2 года химии, они получают 5-6 лет колонии. Такие истории есть. Ты адзначыла так, што это больш уязвімая група людзей, а як працаваць? То бок чалавек пасля беларускай турмы знішчаны, мае траўму, але калі это вот такая сукупнасць траўмаў, як да гэтага падыходзіць? Комплексно так и подходить. Мы работаем с нашими подопечными через менторинг, то есть мы находим людей, которые готовы помогать тем, кому нужно ресоциализироваться. И в связи с этим мы сначала первое, что мы делаем, мы уточняем потребность. То есть мы уточняем у человека, что ему нужно, как ему сейчас помочь. То есть мы не спрашиваем, не задаем один вопрос, там, нужно ли ему помочь финансово или медицински, мы просто собираем сразу весь вот этот пакет потребностей, и далее ментор уже помогает по каждой части обратиться в инициативу. Потому что на самом деле можно помочь финансово, но если не помочь психологически, то вряд ли что-то исправится. То есть вряд ли человеку можно будет помочь. То есть мы постоянно встречаем случаи, когда человек в целом, он уже там год как вышел, и он там, у него нормальная профессия, которая позволяет работать в эмиграции, и он там хорошо зарабатывал до того, как попал в тюрьму, но после он выходит, и он совершенно вообще дезориентирован только потому, что ему психологически не помогли в свое время. Это переросло в еще большую травму. И все, этот человек не может функционировать. Поэтому мы про комплексный подход, мы говорим всегда о том, что нужно сразу помогать по всем сферам, и поэтому вот мы часто говорим именно про эту систему ресоциализации для наших освобожденных политзаключенных. То есть мы говорим про какой-то процесс, в котором задействованы многие акторы, не только одна инициатива, а сразу много разных активистов, инициатив, волонтеров, политиков в том числе, где систему, которую человек может пройти, и после этого как бы нормально существовать в этом обществе. Ты закранула такую гісторыю, што вы робіце сустрэчы з былымі палізняволенымі. Дзеля чаго? Ці гэта не ретравматизация? Нет, эта встреча не про то, что человек садится, та девушка, которая вышла, или там женщина выходит, садится, а мы садимся вокруг нее и задаем ей 10 вопросов про тюрьму. Нет, так не работает. Слава богу, так мы не делаем. Мы делаем креативные встречи, мы показываем, что вольные могут нормально возвращаться в жизнь, если им помогать. На самом деле есть большой страх и такой барьер у волонтеров, я уверена, что освобожденные политзаключенные — это травмированные люди, которым очень сложно помогать, не все готовы морально там включаться в проблемы другого, и мы через эти встречи хотим показать, что это нормальные люди, такие же, как мы. Да, у них произошла вот такая травма. Мать свой досвід, так. Но тем не менее прошел период, то есть мы делаем встречи только с женщинами, которые уже ресоциализировались, то есть мы понимаем, что у них уже прошел этот процесс, что с ними все в порядке, что у них классные навыки. Мы недавно делали с освобожденной политзаключенной Инной Широкой йогу, мастер-класс по йоге. Девушки, которые приходили, потом мы общались, мы еще там проводили до этого чай, кофе, и все это происходило в такой дружеской атмосфере, чтобы показать, что это нормально, люди также могут взаимодействовать, им главное помочь на старте, а потом это может быть даже стать вашим хорошим другом, знакомым и так далее. Наша цель вот через такие встречи, теплые, дружеские, близкие, привлекать волонтеров, чтобы у них не было этого барьера, то есть чтобы они понимали, что все классно, таким людям можно помогать, и это как бы не всегда истории про какую-то огромную травму, страдания и боль, а это часто про взаимопомощь, поддержку, солидарность, про доброе, хорошее, что можно сделать сейчас. Дзякуй шчыра. Раскажы, калі ласка, як да вас звярнуцца? Нас можно найти очень легко в соцсетях, мы так и называемся «Вольные» латиницей, и на нашем сайте вольные.ком можно зайти, посмотреть, заполнить заявку на волонтерство, также там можно получить поддержку, тоже заполнив заявку. Ну и можно писать в наши соцсети, и мы на любые вопросы ответим, проводим консультации также для освобожденных, если им там не нужен ментор на данном этапе, то мы можем просто посоветовать, куда обратиться. Вот, поэтому нас везде можно в интернете найти. Дзякуй шчыра табе, Вераніка, за тое, што ты это робіш, ідзеш этим шляхам. Да сустрэчы. Ты
ўжо адзначыла, што ад палітычных прысудаў, ад палітычна матываваных прысудаў церпяць не толькі людзі, якія ў зняволенні, але яшчэ і іх сем'і. Ты можаш акрэсліць, якія працэсы адбываюцца з людзьмі, якія чакаюць сваіх зняволеных? Я могу классификовать, это моя классификация, такого нема в литературы, это мое бачанне, як вось это з майго досведу працы. Пра што праходзяць родныя зняволеных? Першы этап — это калі іх забіраюць в ІВС. Ну вот прыйшлі, там вовшык адбыўся, і ўсё, чалавека забралі. Там неважна, мужа ці жонку забралі, роднага забралі. Это такі вялікі стресс. Это піковая кропка, дзе людзі реально в шоку. Яны не разумеюць, што рабіць. Хаця вакол яны ведаюць, што там да тых прыходзяць, но это все там это как с онкологией. Это про кого-то, это не про меня. А тут как бы это про меня. І вось забіраюць чалавека, і першае, што людзі пачынаюць рабіць, яны шукаюць адвакатаў, пачынаюць збіраць перадачы, яны пачынаюць даведвацца, што можна в передаче, што не можно, и як аднесці. И вот эта вот история про надею, там надея забивая. Вот это вот вельмі, у жыцці вельмі мало таких прыкладаў, калі вот это вот прямо, ну так, вельмі дакладна характарызуе. И потым там праходзіць у кого 3 там суток, у кого 15, ну и калі вось чалавека выпускаюць, людзі выдыхают. А калі чалавек з ІВС, там узбуджаецца крымінальная справа, і его переводзяць в СІЗА, пачынаецца іншы этап. То бок людзі настройваюцца на тое, што ага, гэта будзе даўжэй. То бок псіхіка чалавека, яна там мае, она вельмі добра пабудаваная, яна мае такія блакатары, якія дазваляюць вот цягнуць это все. І яны настройваюцца на тое, што насіць перадачы становіцца сістэмным. Люди начинают разуметь, ага, гарбату трэба фасаваць так и так, цукерки такие так, можно, такие... специфичные веды. Да. То бок никто з нас не думал, что мы все... В школе это не проходили, натурально. Да, это не то, что в школе. Жыццё нас до гэтага не рыхтавала. Вось, яны пачынаюць вот в эту кухню, вот в этот досвед вникать. Это можно, это нельга. Ага, там с Икеи зип-пакеты можно привезти, это лепей, чем такие пакетики. То бок такие вельмі тонкие рэчы пачынаюцца. І вось весь гэты этап СІЗО яны жывуць з надзеяй. Нават тыя родныя, якія вось сэрца, калі я працавала в хоспісе, і вось у нас былі дзеці, якія паміралі, і бацькі казалі такую, это вельмі прымяніма да гэтага. Я розумам усё разумею, сэрцам не прыму ніколі. Это один в один психика працуе так же. Яны розумам разумеюць, што ну, як бы, вельмі шмат адсоткаў таго, што чалавек паедзе в калонію. То бок прысуд будзе, ну, чалавека выпусцяць і скажуць, ну, прабачце, мы тут как бы вас затрымалі за то, што вы тут погляды такія мелі, ну, такога не будзе. Наступным адным з самых складаных момантаў з'яўляецца вот это этап, калі чалавек рыхтуецца да суда. Тогда вот это вот сердечный этот момент, максимально высокий, ён на максималках працуе, і людзі надеюцца, ну, нормальный працэс, ён ж нічога не зрабіў, ну яны разбяруцца, это такая беларуская гісторыя, ён нічога не зрабіў, яны разбяруцца, яны яго адпусцяць. И пачинаются вот это вот там гормоны вверх поднимаются, человек таки мобилизуется, то бок ён вот на суды там яны ходзяць, вот такая вот, ну там рыхтуецца за того, что пэўны час не бачылі роднага, яны зараз у судзе пабачаць роднага. Родныя ў гэтыя моманты, як правіла, збіраюцца і там свае пачуцці не паказваюць, а стараюцца трымацца і на камеру, і перад тымі людзьмі, якія прыйшлі падтрымаць. Эта надзея, яна вядзе да таго, што яны надзеюцца на апеляцыю. Боже, это яшчэ адзін это коло. Да, это вот так вот, это крутится, ідзе вот это вот все по колу. Потым яны разумеюць, што ну как бы апеляцыя, вот апеляцыя, і вельмі складаным момантам з'яўляецца падрыхтоўка да этапу. Яна вельмі складаная да чалавека, які там внутрі, ну, потому что трэба сабраць это все, трэба для палізняволеных, чым это складана, тое, што трэба падрыхтавацца і там сабраць все рэчы, тому што, як правіла, калі палізняволены заязджае в калонію, ён атрымлівае гэты статус экстрэміста, і яго аўтаматам пазбаўляюць перадач,
бандеролей, то бок трэба загадзя падрыхтавацца, там абутак такі зрабіць, там шапак такіх палажыць, это вельмі складана зрабіць. І вось такім складаным момантам з'яўляецца тое, што чалавека этапуюць, а родныя не ведаюць. Яны прыходзяць, прыносяць, як это так па жыцці бывае, яны прыходзяць, прыносяць перадачу, напрыклад, на валадарку, а яе не бяруць. І чалавек не ведае, куды павезлі. І, як правіла, родныя не спяць, родныя пачынаюць... Это вялікі... Вось калі такі, ну, медыцынскі казаць, вось там людзі заходзяць на вялікі фізічны паказальнік стрэсу. То бок там, ну, як правіла, апетыт, не апетыт, родныя не спяць, яны перажываюць. Вот там вельмі, фізічна вельмі складана. Там не эмацыйна складана, а фізічна вельмі складана вот на гэтым этапе. Ну і потым ужо, калі чалавек прыязджае в калонію, родным кажуць, куды ён прыехаў, родныя пачынаюць казаць, это першае, што дзякуй Богу, толькі не Новополоцк. Это вот гісторыя «Дзякуй Богу, толькі не Новополоцк». Для журналістаў «Дзякуй Богу, толькі не Магілёў». То бок тут уже такое, уже мы зразумелі, дзякуй Богу. Боже, это вельмі жахлівая гісторыя, калі дзякуюць Богу. Я памятаю, калі толькі пачалі, ну, як пачалі, калі давалі прысуды хатняй хіміі і все віншавалі людзей з тым, што яны атрымліваюць хатнюю хімію, хаця это не зняволенне. Это таксама вялікі ціск, это жахлівая сітуацыя. Скажы, калі ласка, ты апісваеш цэлы шэраг траўмаў, якія атрымліваюць людзі, якія нібыта, ну, якія на волі, але якія апекуюць палізняволеных. І вось чалавек праз пэўны тэрмін выходзіць, у яго свае траўмы, якія ён перажыў катаванне, ён неяк это захоўваў сябе, хаваўся ад гэтых траўмаў, не хаваўся, цярпеў. Карацей, вот это было такое жыццё уже унутры жыцця, іншае зусім. І людзі, якія таксама спустошаныя тым чаканнем, хваляваннем і гэтак далей. Вось калі яны сустракаюцца, што адбываецца? Таму што, ну, як я это бачу, чалавек, які атрымаў такую вялікую дозу гвалту, ён не сможа прыйсці, і вот гэты момант «я выйшаў на волю», ён все не ануліруе. Калі мы былі дзецьмі, і мы, напрыклад, там зрабілі, ну, нешта там маленькае, і нам далі непамерную там дозу пакарання. Несаразмернасць пакарання, яна, канешне, чалавек так створаны, што это будзе фаніць. І вось за гэтай несуразмернасці этого пакарання, ну, што адбываецца? Людзі выходзяць з боку тых, хто выходзіць, яны пачынаюць пра это гаварыць. Гаварыць. Там сядзяць у чарзе ў паліклініцы, гаворыць. Сядзяць у кавярні, гаворыць. То бок мы пра это гаворым. Але мне падаецца, это вельмі добры працэс, што з чалавека эта эмоцыя выходзіць. Таму што мяне вось мой дзед, ён быў герой другой сусветнай вайны, ён не гаварыў пра вайну. То бок ён гэта з сабой і ўнёс. Тут ёсць, это маё меркаванне, тут ёсць розніца паміж тым, там трэба было, мы будуем сацыялізм, мы такія мы павінны там рот закрылі, зубы зажалі і вперед, как танку. А мы жывем крыху ў іншым часе, дзе нам дазволена гаварыць. Мне падаецца, там была такая гісторыя, што так, як, ну, цяпер мы ўжо ведаем пра псіхалагічную дапамогу, пра то, што людзі траўмаваныя. Ведаеш, калі вярталіся людзі з вайны, вось як, напрыклад, моя бабуля распавядала, што, ну, калі хаця бы рукі-ногі на месцы, это ўжо дастаткова здаровы чалавек. Што там унутры ніхто асабліва, ну, стараўся не лезці. І для дзеда было занадта цяжка занурыцца ў гэтую гісторыю. Зараз я развею міф. Ну, давай. Большасць палізняволеных не звяртаюцца за псіхалагічнай дапамогай. І у нас ёсць у анкетаванні лічбы. І большасць родных звяртаюцца за псіхалагічнай дапамогай. Гэта пра што гаворыць? Тое, што псіхалагічныя станы палізняволеных будуць вывозіць не псіхолагі, а родныя. Это вот мы зараз на этом этапе. Таму што культуры звяртання да псіхолагаў, яна ў нас толькі, ну, на этапе, мы там першыя крокі робім. Вось, таму... Але б я хацела вярнуцца да таго, што вось гэтае адчуванне, што чалавек, ну, там будзе вяртацца, для жонак палізняволеных, яно пачынаецца вельмі так канкрэтна, за 3 месяцы. Ось это вот такая, у маёй практыцы гэта такая рысачка, што за 3 месяцы пачынаюцца вот гэтыя вот пытанні да сябе. Я прывыкла жыць так, я арганізавала прастору так, зараз прыйдзе муж, ён прыйдзе які. Калі былі там да гэтага хатнія гвалты, яны
Можа яшчэ не час пра гэта гаварыць, але ж турма яна дакладна, калі чалавек быў там аб'юзер, то это будзе павялічвацца. І это все яно кладзецца на плечы родных палітзняволеных. Это такая тэма, пра якую мы мала гаворым. Магчыма, не час яшчэ пра гэта гаварыць, але ж гэта гісторыя з гераізацыяй палітзняволеных. І для мяне вельмі страшная такая штука, нават калі чалавек не быў аб'юзерам да таго, як пайшоў у турму. У прынцыпе, траўма, з якой ты не працуеш, як вось сказала наша гераіня Вольга, што гэтыя кашмары, яны накручваюцца, калі ты не працуеш з імі. Эта траўма, яна накручваецца, калі ты яе не вывозіш, калі ты не звяртаешся да псіхолага ідзе твая жонка, то это настолькі чалавека разбурае, што ён гэты гвалт з турмы нясе сабе ў сям'ю. Ці я ўжо занадта страшна фантазірую? Не, тут это не фантазія, это рэчаіснасць, але тут ёсць з пункту ад нашага грамадства ёсць бачанне гэтага чалавека як героя. Это вот эта вот гісторыя, што ён павінен адпавядаць. Таму што трэба разумець, што палітзняволеныя гэта розныя людзі. Конечно. Это розная адукацыя, розная культура, розны там сацыяльны статус. Гэта не пра тое, што людзі наогул, тут маё такое разуменне, што людзі не бываюць добрымі і недобрымі. Людзі бываюць прыстойнымі і непрыстойнымі. Маё асабістае разуменне людзей, людзі бываюць прыстойнымі і непрыстойнымі. Итак, ситуация такая, что чалавек выходзіць, за яго раней было все спланаванае, ён перажыў пэўны досвед, на які, натуральна, не спадзяваўся. Якая праца над сабой мусіць адбыцца, каб чалавек вярнуўся да больш-менш нармальнага жыцця? Моя парада такая: трэба звяртацца да псіхолагаў. Тому што псіхолаг у гэтым плане гэта чалавек, які разумее, што з гэтым рабіць. І выпрацоўваць этот план тэрапіі, зыходзячы ад асабістай гісторыі. Бо калі чалавек гэта робіць сам, ён будзе, это як чалавек будзе сам бронхіт лечыць, можа вылечыцца, можа не. Псіхалогія гэта частка медыцыны. В псіхалогіі ёсць дыягназы, ёсць клінічныя карціны і ёсць пратаколы лекавання. То бок это там не проста пагаварыць. Трэба звяртацца да спецыялістаў, каб яны суправаджалі, падказвалі і вялі, каб быў план. Таму што калі чалавек гэта робіць сам, вот эта самаарганізацыя, для некаторых людзей это спрацуе, якія ведаюць сябе, якія маюць перад гэтым бэкграунд. Але ж бэкграунд турмы мала хто з нас меў, таму моя парада проста звяртацца да спецыялістаў. Дзякуй шчыры, Вольга, што падзялілася сваім досведам, сваімі даследаваннямі. Дзякуй шчыры, што вы паглядзелі гэтую праграму. Гэта была «Трэба пагаварыць». У нашых соцсетках мы, як звычайна, напішам, куды можна звяртацца, дзе можна атрымаць розную дапамогу. І, калі ласка, не забывайцеся звяртацца на Мария Help, калі вам трэба выгаварыцца, альбо атрымаць нейкія парады, мы можам скантактаваць вас з адмыслоўцамі, які умеюць рабіць план, контейнировать эмоции и уже працавалі с некими подобными ситуациями. Дякую за увагу.